Дарагія сябры, наша праца працягваецца. Праца складаная, няўдзячная, але вельмі важная. Мы памятаем тое, што мы робім для Беларусі і беларусаў. Учора мы бачылі прэзентацыю сацыялогіі ад Геннадзя Коршунова і Цэнтру новых ідэй. І ў гэтых лічбах я не пабачыла апатыі, я не пабачыла фрустрацыі, а наадварот, гатоўнасць працягваць барацьбу. Беларусы па-ранейшаму вераць у перамены і многія звязваюць гэтую надзею менавіта з дэмакратычнымі сіламі. І наша задача цяпер утрымаць Беларусь у міжнароднай павесцы. А ў міжнароднай павесцы тэма зараз адна – бяспека. І дзеля гэтай мэты мы падрыхтавалі і прэзентавалі на канферэнцыі чырвоную паперу – Red Paper. У гэтай справаздачы мы паказваем, як Беларусь інтэгруецца ў еўрапейскую сістэму бяспекі. Мы тлумачым, што Беларусь гэта не толькі пагроза, але і патэнцыйны партнёр.